Прызнацца так, ну я дапускаю, што шмат хто з нашай аўдыторыі, таксама які цяпер нас глядзіць, ужо прачытаў ваш пост з вынікамі, а яшчэ лепш паглядзеў апошні выпуск праграмы «Атмасфера», там было таксама пра прагнозы, ну і ваш пост, вы ўжо падзяліліся з публікай пра тое, што і сённяшнія лічбы сведчаць пра тое, што ў нас фактычна будзе такі нулявы рост па ўсім асноўным накірункам, это каля ВУП каля 1%, а не 2,8, як хацелі б улады, так, вы прагназуеце. Ну і перадусім праблемны наш экспарт, так, сальда каля нуля, так, разумееце. Таксама каля нуля, калясей рост. Мы можем казаць аб тым, што рост будзе каля нуля, сальда будзе павялічвацца, будзе дзірка павялічвацца, пытанне, ці закрое вось гэты продаж фізічнымі асобамі, юрыдычнымі асобамі валюты, ці закрое ён гэтую дырку, ці не, але там таксама няма вялікай пагрозы. Так, долары ці з-пад матраца пачнуць даставаць беларусы. Так вось пытанне, спадару Александр, вот пры гэтым нулі, при нулі блізка 1% ВУП і нулі экспарта, што чакае звычайных беларусаў в плане заробкаў, цэнаў у крамах? Ну, ведаеце, я бы так супакоіў наших гледачэй, супакоіў беларусаў, што ніякіх вялікіх такіх крызісаў і турбот не трэба чакаць, але чаму? Таму што Турчын не збіраецца выконваць загад Лукашенка. Гэта асноўная прычына таму, чаму мы будзем, ну, ведаеце, увогуле спадар Турчын, гэта не ведаю, калі можна так казаць, мой фаварыт у беларускам урадзе, таму што гэта прэм'ер урада, калі так, гэта наш прэм'ер урада, не все ведаюць фамілію прэм'ера, такія асаблівасці ў беларускай как бы іерархіі, так, вось. І как бы пакуль гэта 10 месяцаў ён рабіў усё, каб у Беларусі было ўсё стабільна з цэнамі, з эканомікай. Некалькі месяцаў таму ён сказаў, што галоўнае не рост, надзьмуты пусты рост, а баланс у эканоміцы. І таму я ўпэўнены, што гэтыя 2,8 намаляваныя роста ў беларускай эканоміцы, гэта не тое, чым ім будзе кіравацца. Я бачу яго захады, я іх падтрымліваю. І таму я пішу аб тым, што сапраўдны прагноз каля нуля, трохі вышэй за 0 рост доходаў насельніцтва, але ніяк не 4,8%, якія зараз напісаны ў беларускам плане на наступны год. І адзіны, хто яму можа замінаць у гэтым, гэта наш неадукаваны банкір Галоўчынка, папярэдні прэм'ер, які не мае банкірскай адукацыі, але чамусьці прызначаны кіраваць нацыянальным банкам, і які, ведаеце, зараз выконвае такую функцыю, калі сядзіць чалавек за рулём, а яго хтосьці штурхае. Вот Турчын как бы трымае нармальна руль, але калі ён прыходзіць да Лукашенка і кажа, ну будзе 1,5, будзе 1,8, то з'яўляецца побач Турчына, які кажа, не, мы ж запланавалі 6,4, і таму давай пісаць болей. І вось гэтае 2,8, гэта некае пагадненне паміж старанамі, але ж у эканомікі не бывае ніякіх вось такіх сюрпрызаў, фокусаў. Таму, калі ўсё будзе так, як было запланавана, а не так, як напісаў Лукашенка з дапамогай Галоўчынка, то ў нас і інфляцыя будзе каля гэтых 7% запланаваных. Але я павінен папярэдзіць, канешне, нашых гледачэй, якія тут скажуць і пачнуць, прабачце, але, магчыма, пляваць у наш зараз экран. Чаму? Таму што яны бачаць, зазірнуць сваю кішэню, зазірнуць у цэну у склепах, у крамах, прабачце, і скажуць, якія 7%, якія 9%. Вы бачылі гэтыя цэны, якія ніколі не былі такімі. Ну, ведаеце, калі мы кажам пра паказнікі, канешне, Белстата, то мы павінны памятаць, што ў нас інфляцыя лічыцца не так, як у астатнім свеце. У нас яна лічыцца па такому кошыку, які сам себе прыняў Белстат, і там, напрыклад, ляжыць, там, ну, ведаю, калбаса доктарская, не ведаю, ці прадаецца яшчэ доктарская, у асобных крамах. І вось па гэтаму кошыку Белстат лічыць, у яго атрымліваецца вось гэта самае амаль 10% па прадуктах харчавання. Так, некаторыя прадукты маглі яшчэ больш. Канешне, тое, што вы купляеце ў крамах, тое, чым вы карыстаеце, гэта не тое, што лічыць Белстат. Таму сапраўды вашая асабістая гэтая скарбонка, гэтая самая карзіна, яна адрозніваецца ад таго, што ёсць у Белстата, і таму ваша інфляцыя, канешне, адрозніваецца. Трошкі раней мы пра гэта ў аб'ектыве, дарэчы, згадвалі, што трэба уважліва глядзець, звяртаць увагу на гэтыя лічбы. Але так вот, калі агулам мы кажам пра прагноз 26 год, то мы звярнуліся таксама з пытаннем да нашых гледачоў.
ці утрымаюць, на іхную думку, улады эканоміку ў 26-м годзе. Це на увазі ад абвалу. Так, і за тое, што будзе, што так утрымаюць і абвалу не будзе, менш за ўсё прагаласавалі, 23%. Больш за ўсё тых, хто кажа, што прадказаць немагчыма, это 41% тых, хто прагаласаваў. І пасярэдзіне між гэтым 36% кажуць пра тое, што ўсё ж такі не утрымаюць і проста таму, што не хопіць рэсурсаў. На вашу думку, ўсё ж такі з гэтых трох варыянтаў, што б вы выбралі? Ну, вы ведаеце, калі мы кажам пра эканоміку, то нармальнае становішча, калі яно расце на 3% ў год. Вот калі нічога не чапаць ввогуле, то за кошт таго, што ёсць прадпрымальнікі, яны робяць сваю працу, эканоміка расце на 3%. Сама па сабе нічога Сама рабіць па сабе. Для гэтага не трэба нічога асобна рабіць. І калі мы бачым у беларускай эканомікі зараз там 1,3%, у 26-м годзе я прагназую, што будзе да 1%, гэта азначае, што людзі наўмысна робяць, ці раней рабілі, як рабіў Галушченка, ну, нешта, каб спыніць гэту эканоміку. Таму, калі мераць усё ж такі ад 3%, то мы павінны казаць, што будзе меней, чым норма. Але ніякіх катастроф, ніякіх, ведаеце, прагнозаў, прычын для таго, каб былі такія падзеі, як пачатку 90-х, ці як на 2008-2011 год, ніякіх падстаў для гэтага зараз няма. Таму я хутчэй за тое, што будзе, як я уже казаў, пісаў каля нуля, і гэта нейкі сярэдні прагноз. Ну, канешне, калі б у нас была большая магчымасці, то мы размаўлялі аб тым, а што адбываецца ў Расіі, таму што мы прывязаны на 70% да Расіі, а там адбываецца вельмі дрэнна. Вось менавіта мне гэта і было пытанне пра чорныя лебедзі. Няма яго ў нашым і апытанні, няма і таксама пра чорныя лебедзі і ў вашым падсумоўваючым пасце, так? А гэтыя чорныя лебедзі могуць быць з боку Расіі, бо вось ты нават такі далікатны рост ВУП па выніках мінулага года мы яшчэ зачапілі тыя тлустыя часы расійскай эканомікі, там першы квартал, па-моему, першыя 3 месяцы. І гэта нам дазволіла яшчэ нават па інерцыі там, і прамысловасць гэту і гэтак далей гнаць. Цяпер той жа Галоўченка прызнаўся, Галоўченка, Нацбанк сёння прызнаўся, што нават 7,3% інфляцыя была ў снежні. Там 7,1, 7,3%. То бок яна павялічвалася, пачынаючы з канца года, і вось гэты ж тренд можа перайсці ў гэта. Ці вы бачыце, што, па-першае, што ці ўрад нешта робіць для того, каб гэты тренд не перайшоў гэты год, і ці ўрад нешта робіць для таго, каб гэтыя рызыкі ад адыхода Расіі, бо ён можа быць больш жорсткі яшчэ. Тут пастае пытанне ўвогуле, ці яны здольныя ў сітуацыі залежнасці эканамічнай ад Расіі штосьці зрабіць? Ну, вы, конечно, на 100% правы, таму што зараз залежнасць на 2/3. Мы так залежны ад Расіі, не ведаеце, як быццам у Савецкім Саюзе зараз. І таму, калі ў Расіі адбудзецца нешта нечаканае, а там ёсць такая пагроза, ведаеце, сёння алігарх Дерипаска, ведаеце, ён пайшоў супраць агульнага трэнда і распавёў аб тым, што тое, што адбываецца ў расійскай эканоміцы ўвогуле немагчыма, што тысячы прадпрыемстваў будуць збанкрутаваны ў 26-м годзе з-за таго, што перамацаваны курс расійскага рубля, з-за таго, што стаўка крэдытавання за 20% сапраўдная ставка. І, ведаеце, калі аб гэтым кажа не нейкія апазіцыйныя эканамісты, а людзі-паплечнікі, калі аб гэтым кажа сам Дерипаска, гэта азначае, што небяспека вялікая. Беларусы, Турчын намагаецца зрабіць нешта, ён кажа аб тым, што, ведаеце, Зімбабве, Нікарагуа – гэта не наш шлях, так мякка аб гэтым кажа, і кажа, што трэба аднаўляць экспорт Украіны, былога Савецкага Саюза, Украіны, Цэнтральнай Азіі, Узбекістан, Арменія, Азербайджан, і гэта, ведаеце, нармальны погляд. Але для гэтага трэба не 1 і не 2 года, каб вярнуць тое, што мы там ужо страцілі. Тым жа кітайцам. Канешне. Таму мы ў залежнасці, і залежнасці ад якой немагчыма адмовіцца за 1 ці 2 года. Спадар Александр, вось канец года мінулага, пачатак гэтага, праходзіць у нас нават асноўныя тэмы, гэта Венесуэла, у якой ужо год 5 таму, па-мойму, у нас былі пратэсты ў разгары, а там ужо сілавікам выдавалі прэміі туалетнай паперай, бо не было, вось дэфіцыт. Вось 5 год ужо жылі в гэтым, в гэтых мінусах, в этой здэградаванай эканамічнай краіне. Цяпер Іран, аснова гэтых пратэстаў, зноўку эканоміка і зноўку слабасць валюты там мясцовай адносна таго ж самага долара. У Беларусі, здаецца, таксама ж ужо опытны народ пад дыктатурай, як у гэтых жа самых краінах, в сэнсе не адзін ужо крызіс прайшлі. На вашу думку, триггерыць это эканамічнае становішча, ці можа, в прынцыпе, триггернуць беларусаў эканамічнае становішча ў
краіне для таго, ці это можа быць нагодай, так? Ці все-таки беларусы ўжо пасля тых шматлікіх крызісаў, 10-11 год, там пасля 20-го года, калі зразумелі, на што здольная улада, так, па падаўленні пратэстаў, беларусы ўжо будуць проста, ну, не зарабляць просто на гэтым крызісе, умоўна кажучы, ці на валютных там розніцах, ці то там актывы нейкія стануць больш таннымі ў Беларусі, напрыклад, так? Вось вы бачыце, ці трыгернуць на агул, эканоміка на нешта ўплывае ў грамадскім жыцці ў Беларусі? Ці будзе ўплываць у гэтым годзе? Ведаеце, асноўны чыннік у Іране – гэта падзенне нацыянальнай валюты амаль 2 разы. Мы гэта назіралі ў 2011 годзе, і зараз гэта не звязанае з пратэстамі. Пратэсты 20-го года мелі іншую. Так. Але калі вы паглядзіце на тое, што адбывалася ў Венесуэле, калі ў нас адбудзецца тое, што адбылося ў Венесуэле за апошнія 10 гадоў, то я упэўнены, што у нас не будзе ўлады Лукашенка ўвогуле. Чаму? Таму што Венесуэла гэта паказнік, гэта краіна-катастрофа ў некім ідэальным вымярэнні. У 2014 годзе ВУП Венесуэлы быў $500 мільёна. Гэта был той самы ВУП, які ёсць у Польшы. Яны былі роўныя. Зараз ВУП Польшы 1 трыльён, ВУП Венесуэлы 100 мільярдаў. Ён упаў, ну, ў доларах, але калі мы палічым, як трэба лічыць, усё роўна гэта будзе падзенне ў 5 разоў. Сапраўды людзям выдавалі заробкі туалетнай паперы, сапраўды кошты раслі ў 2 разы кожны дзень. І чвэрць, не так, як у Беларусі, прыкладна 500 ці 700 тысяч. Але чвэрць венесуэльцаў, ведаеце, параўновы, чвэрць венесуэльцаў з'ехала з краіны. У нашым выпадку гэта было бы 2,5 мільёна. Калі б у Беларусі адбылася вось такая эканамічная катастрофа, а прычына была толькі кіраванне сацыялістаў-камуністаў, ніякіх такіх знешніх прычынаў не было. Калі б у нас адбыліся такія падзеі, то, канешне, у нас людзі выйшлі бы на вуліцы, людзі не сталі бы гэта цярпець, бо мы еўрапейская краіна. Мы не азіяцкая краіна, не латынаамерыканская краіна, мы еўрапейская краіна. Але ці, дзякуй Богу, ці, можна сумаваць па гэтаму поводу. Я больш все ж таки за тое, каб перамены былі больш мірнымі, але ўсё ж таки Лукашенко спрацоўвае некае такое жывотнае адчуванне страху, і ён, ведаеце, дурак дурака мыла не есть. І Турчын нармальны эканаміст, і Румас быў нармальны эканаміст, і Калаур быў добры кіраўнік Нацбанку. Таму ён напуганы 2011 годам, не робіць да канца тых памылак, якія маглі бы прывесці да такого становішча, як Венесуэль.